Реалізацыю дэкрэта нумар 3 абмяркоўваюць ва ўпраўленні па працы, занятасці і сацыяльнай абароне гомельскага гарвыканкама. На працягу некалькіх тыдняў праходзяць пасяджэнні з удзелам прадстаўнікоў арганізацыі і прадпрыемстваў кожнага раёна горада. На пратку дня ўзаемадзеянне ўсіх зацікаўленых структур у садзейнічанні занятасці гамельчан. Наймальнікаў таксама просяць аператыўна прадастаўляць ва ўпраўленні інфармацыю аб звольненых грамадзянах. Мы видзім толькі количество, то есть только цифры, а так мы будем знать просто конкретно уже по людям. На сегодняшний день о том, кого увольняют, знают только наниматели. Мы этих людей, ну, не видим. Мы видим только ту часть, которая непосредственно обращается к нам.